У меня складывается ўражанне, што Пашынян зрабіў максімальна ўсё магчымае, каб раззлаваць Лукашэнку, і выкарысталі заяву ў нядзелю спікера парламенту пра тое, што Беларусь расійская губерня. Запрасіў Зяленскага на гэты саміт, еўрапейскіх лідараў, Макрона, да яшчэ і Святлану Ціхановскую. Навошта? Так, можна на гэта проста-напроста лагічна адказаць, што спачатку Лукашенко раззлаваў Пашыняна і Арменію. Тым, што в крытычны для Арменіі момант, калі 23-м годзе Азербайджан канчаткова взял под контроль Нагорный Карабах, Лукашенко цалкам открыто выступил фактично на Баку, да, на боку Азербайджана. И ничем не падтрымаў Армению, якая нібыта выходзіць в тыя ж самыя прарасійскія абарончыя і інтэграцыйныя структуры, назовем СНД, АДКБ, Арганізацыю калектыўнай бяспекі, и фактично формально з'яўляецца, хутчэй фармальна ўжо, чым фактычна, саюзнікам Беларусі і Расіі. Але Лукашенко тады падтрымала Азербайджан, і з таго ўсё пачалося. Тады Пашынян заявіў, што нагі маёй і астатніх частак цела не будзе в Беларусі, пакуль там Лукашенко, я ніколі не прыеду, і пашоў абмен ударамі. Прытым мы бачым, што у Арменіі зараз больш магчымасцяў для сваіх удараў. Паколькі Лукашенко, акрамя адбрэхвання МЗС, міністр замежных справаў, фактычна нічым не можа адказаць. Ён там спрабаваў колькі там месяцаў назад на адной з постсавецкіх гэтых нарадаў там паўшчуваць Пашыняна, чаму он сам не прысутнічае, а праз тэлевізор, то памятаеце, Пашынян сказаў: калі у вас нават з тэлевізорамі праблемы в Беларусі, то што я магу зрабіць? Маўляў, адчапіць, я все роўна не прыеду візуальна з табой сустракацца. Пашынян, трэба яму аддаць належнае, у яго язык востры, ён і Путіна можа так патроліць журналіст ніяк. Канешне, і актывісты грамадскія і так далей, але наколькі далёка можа зайсці гэты абмен ударамі, які ёсць для гэта патэнцыял, альбо все-таки гэта рытарычнае поле, не больш, тому што саміты еўрапейскія кожны тыдзень праводзіць не будзеш. Што яшчэ? І нам, конечно, тут цікава, магчыма, нейкая супраца з дэмакратычнымі сіламі. Магчыма, все-таки, як Леонид Морозов адзначаў, што можна будзе ў Арменію ездзіць, сустракацца беларусам са сваімі сваякамі, блізкімі сябрамі. Альбо ранавата яшчэ, пакуль, як ты, Віталь, заўважыў, пакуль хай фармальна, але все-таки Арменія застаецца ў гэтых прарасійскіх, маскоўскіх, па сутнасці, структурах. Там толькі замарожаны удзел, але нема выхада. Так, Беларусь тут просто не галоўная. Все-таки галоўным у гэтым пытанні адносіны Еревана з Масквой. З Кремлем, з Пуціным, і тое, што Арменія столькі гадоў все-таки застаецца ў гэтых структурах, гэта перш за ўсё таму, што такая спецыфічная геапалітычная сітуацыя. Асабліва няма каму на каго абаперціся вакол Азербайджана і Турцыя, і Грузія. І ў гэтым сэнсе, которая зараз Грузія, которая зараз дастаткова прарасійская, і ў гэтым сэнсе яна абапіраецца праз мора на Еўрасаюз. Так, вось гэты саміт, які зараз адбываецца, і іншыя праекты. І там і Трамп сваё прыклаў таксама, што пашло на карысці Арменіі, Азербайджану, пэўнае там прымірэнне і пэўныя эканамічныя праекты. То бок Арменія, відавочна, пакуль ёсць Путін, будзе аддаляцца ад Расіі, але пакуль нават там стаяць расійскія базы. Пра гэта, ставіць пытанне Арменія, не рашаецца і, напэўна, лічыць, што да гэтага не даходзіць. Так што Лукашенко тут такой только давесак да этих сур'ёзных адносінаў, развіцця адносінаў Арменіі з Расіяй, а Лукашенко, просто можа, так сказать, обмениваться гэтымі рытарычнымі ударамі. Мы, дарэчы, нагадаем, што все гэта не так давно пачалося, бо ў 2020 годзе яшчэ, каб уже не быць там занадта спрыяльным да Пашыняна, мы нагадаем, што ён адзін з першых пасля Расіі і Китая павіншаваў Лукашэнку з так званай перамогай. То бок геапалітычная стаўка ў Арменіі была на Беларусь як на саюзніка Расіі. І ён мог дазваляць нейкія вольнасці ў дачыненні да Лукашэнкі, хаця як дэмакратычна абраны лідар, безумоўна, разумел, што Лукашенко скраў выбары. Зараз, канешне, в стылі Астапа, в стылі украінскага класіка можна спытаць, ці дапамаглі ці твае, так сказаць, тэлеграмы Лукашэнку?
Віталь, на твой погляд, ці вось захаваецца тэндэнцыя ахалоджвання стасункаў з Масквой у іншых іных саюзнікаў, я маю на ўвазе Казахстан, Узбекістан, Таджикістан, магчыма, і туды праз нейкі час будзе бяспечна паехаць в тым ліку камандзе Ціхановскай. Ці гэта пакуль зарана ввогуле казаць пра такое? Ну, пакуль зарана, ты в сэнсе, што акрамя нейкіх адносінаў з Масквой все-таки ёсць яшчэ нейкая, так сказаць, ідэалагічная дыктатарская еднасць, паколькі большасці краін все-таки маладэмакратычныя, там, акрамя Кыргызстана, Казахстана, якія, ну, як мінімум, таксама не лічацца узорна-дэмакратычнымі, скажем так, асцярожна. Ну і плюс мы бачым, што яны все-таки працягваюць, ну, з улікам, што Расія блізка, з улікам всіх гэтых постсавецкіх сувязяў, з улікам таго, што асабліва, напрыклад, той жа Узбекістан і Таджикістан сотнямі тысяч, а то нават мільёнамі дасылае сваіх людзей на працу ў Расію, яны залежныя в этом сэнсе ад Расіі, не могуць дазволіць себе занадта рэзка ад яе, скажем, негатыўна да яе ставіцца. Гэта будзе зноў-такі праблема для тых жа грамадзян Узбекістана, Таджикістана, якія в Расіі працуюць і прысылаюць грошы, што раптам, калі всіх іх назад вышлюць, то это будзе вялікім ударам па эканоміцы, бо там значная частка таго ж Таджикістана жыве частка за кошт гэтых грошай з Расіі, гастарбайтараў. Так што тут, ну, такога, пра гэта кажуць шмат, сапраўды СНД паціху так аслабівае, развальваецца, але многія ўжо там 3-5, колькі гадоў, асабліва пасля 22-го года, пасля пачатку вайны Расіі супраць Украіны, заявлялі, што вот зараз і Сярэдняя Азія хутка адколецца, гэтага не адбылося, і я патлумачыў, па якіх прычынах. Ну, але все-таки там процессы есть некоторые. Конечно, не все так гладко у Азербайджана, у згаданай Туреччыны таксама. З Грузіі таксама цікавая ситуация. Прарасійскія ўлады, але грузіны у большасці антырасійскія. Мы бачым на прыкладзе Вугоршчыны, як гэта можа абернуцца. Тут яшчэ Арменія. Прынамсі, патэнцыйна можна спадзявацца на лепш. Ну, да. Тым не менш, ёсць моцны саюз паміж Пуціным і Лукашэнкам, і вядома, што 9 траўня Лукашенко збіраецца паляцець на парад у Маскву да Владзіміра Пуціна. І на твой погляд, ці можа, в прынцыпе, Лукашенко саскочыць з гэтай паездкі, ну, не ведаю, прыдумаць, што ў яго там разбалеліся калені ці яшчэ штосьці, улічваючы папярэджванне у Владзіміра Зеленскага, што украінскія дроны могуць у гэты дзень, у гэты час прыляцець на Красную плошчу. Зашмат палётаў будзе ў тыя дні якраз над Масквой. Ну так, малаверагодна, што ён захоча саскочыць. Па-першае, ну, гэта сапраўды Пуціну не спадабаецца, а па-другое, мне здаецца, все-таки ведаючы Лукашэнку, ён, наадварот, не абміне магчымасць паказаць сябе як такого смелага лідара, які не пабаяўся украінскіх дронаў, а стаял побач со сваім старэйшым братам Владимиром Владимировичем Путиным і глядзел в неба, да, не чакаючы там ніякіх украінскіх дронаў і верачы ў расійскую супрацьпавітряную абарону. Конечно, ён ёй не верыць на фоне апошніх падзеяў, але ну, вось, па гэтых двух прычынах, па-першае, это будзе цяжкі удар па Пуціну, па-другое, ён палічыць, што лепш праявіць яго такім чынам, які я апісаў. Все-таки ён, напэўна, паедзе. Іншая справа, што ну, мы не ведаем, в якім фармаце все-таки вырашыць Кремль это праводзіць. Можа, і не трэба будзе рызыкаваць, можа, яны там пабудуць внутры Кремля, а паколькі той парад, который на самой справе не парад, а што за парад без тэхнікі, вось, скажуць, што фармат у нас зусім іншы, мы лепш правядзем змістоўную асабістую сустрэчу, чым будзем стаяць там фізкультурнікаў, глядзець, хто там можа выйсці на гэты парад. Ну, а па-трэцяе, все-таки в гэтай всялякай гульне зараз дыпламатычнай, пры тым, што вайна ідзе, але дыпламатычныя гульні працягваюцца, ідэалагічныя гульні паміж Кіевам і Масквой, но мы ведаем, што Кіев-то нанёс такі даволі цікавы удар, заявіўшы, што мы самі берем з 6 траўня такое прымірэнне на дзень раней, чым там прасіла Расія, то бок атрымліваецца, што ініцыятыва на баку Украіны, хто будзе парушаць это прымірэнне, то будзе вінавата Расія. Ну, але калі варыянт, што
калі Расія не парушыць, ну тады ўжо, канешне, украінскім ну, дронам будзе палітычна і ідэалагічна невыгадна нападаць на Маскву, паколькі ну, нібыта прымірэнне абодва бакі павінны трымацца. Але калі парушыць, то вот тут ёсць такі вядомы расійскі палітолог, вельмі папулярны Пастухоў, магу з ім пагадзіцца, што ён кажа пра тое, што, магчыма, Крэмль правацыруе Зеленскага на нейкія рэзкія дзеянні, калі Крэмль першы парушыць вот это замерение, так званое, нанесение резкие удары по Украине, то ясно, что у Зеленского будет спокуса 9 мая ударить по параду и по Кремлю, а это, ну, на думку Пастухова, и тут я, напевно, з ним погоджуся, не буде мець для Украины нейкага добрага эффекту. Віталій, але ну, а што будзе адмоўнага? Столькі разоў ужо агалошваліся гэтыя замірэнні там часовыя, яны ўвесь час парушаліся, і все разумеюць, што все роўна будуць страляць. Я б не казаў, што апошняе парушалась. Там быў момант, калі абодва бакі нібыта гэтае велікоднае нібыта вытрымалі. Ну, больш за тое, Масква заявіла, што калі што нанясе масаваны удар па цэнтру Кіева, і пакуль гэтага не будзе рабіць, і не рабіла, маўляў, з гуманітарных нейкіх прычынаў там. Ну так, ну... Твое пытанне было, што калі украінцы все-таки ударят 9 мая, что ты не згодны, что это будет негативный эффект? Я могу разгорнуть. Что Трамп покрыўдзіцца на Зеленского, он и так крыўдзіцца. Что европейские лидеры адмовятся от подтрымання Украины? Не адмовятся, потому что... Нет, просто это не будет как бы, ну, такой патлумачыць причины необходимости. Маецца на ўвазе, что это будет такі, ну, акт, я кажу, як это будет воспринято, ну, сапраўды, в свете, в Европе, як, ну, празмерное, скажем, уживание силы в празмерный день и надто такое символичное, которое не мае ніякага оправдания с пункту гледжання там обороны Украины. Вот штосьці в гэтым рэчы. Хутчэй за ўсё, там яшчэ таксама запланавана сустрэча з Фіца, так? Вот мы разважалі з Александром Фрыдманам у нядзелю. Прэм'ер-міністр Словаччыны, так? Ці гэта будзе нейкая спроба, ну, сапраўды, там, закінуць вуду у Еўразвяз з боку Лукашэнкі? Ну, пакуль сказано, что Фіца падкрэсліў, што он не пойдзе на парад, ну, на дадзены момант, і пакуль сказано, что он сустрэнецца з Пуціным. Пра сустрэчу, ясна, што Лукашенко недзе там прытрэцца побач, але пра асабістую сустрэчу, ну, няма. І тут цікава, што, ну, зараз, напэўна, паўстае пытанне у некаторых налікаў, ці можа гэты премьер-министр Словаччины Фица заменить Орбана, который был таким кротом, как выяснилось, опошние месяцы, да, пешкой и кротом, мышкой, да, при прислании Путине у Евросоюзе. Это мы спасылаемся на пэўныя словы самого Орбана. І ці можа его заменить Фіца? Конечно, не, бо, па-першае, его няма такого жадання. Ён можа лічыць, што можа дазволіць нейкую маленькую, там, невеликую фронту, там, нейкія такія сімвалічныя акцыі, але ён не будзе настолькі ісці насуперак Евросоюзу, як Шолото Орбан. Па-першае, ну, дваім было трошки веселей, па-другое, ну, Словаччына меншую мае ролю, па-трэцяе, у Орбана была все-таки такая падтрымка внутры краіны, маецца на ўвазе, што ён меў такую большасць, у Фіца она больш такая гнуткая коалиция, больше такая плавающая, в любой момент она может сорваться, его нема такой большасці, як была Орбана, он больше руки звязаны и в тым ліку в замежнай палітыцы. Так что ён максимум, что может дазволіць сапраўды нейкую фронту, и гэтая фронта, дарэчы, может быть и в пэўным сэнсе и нават не негативно воспринимается Брюсселем до пэўнай межы. Ну, ты сам же этот признавал, там, Фіца, что мне все подыходят там в туалете, каб ніхто не бачил, и пытаются, ну, что там сказал Путин? Ну, сапраўды, еўрапейскім лідарам, якія зараз не маюць з ім каналаў сувязі, а тут Фіца з ім сустрэнецца, ясно, все его засыплюць пытаннями, что же он говорил, тебе расскажи. Так что гэта такая фронта, она, по-першае, не ідзе, нават Венгрия, нават Орбан не дазвалялся голосовать в многих пытаннях супраць агульного, там, супраць санкций, он там выпендривался, але по самых важных голосованиях был в агульном рэчышчы. Уж тем больше это не будет дозволяць Фіца. Виталий, у нас есть еще одна короткая цитата. Роман Протасевич адрэагаваў на заявы на свой адрес у публічнай прасторы. Ён адказаў як журналістам, што крытыкавалі ўвагу да ягонай асобы, гэтак і палітыку Міколу Статкевіча. Давайте паслухаем фрагмент гэтай заявы і вернемся да размовы.
Усё сваё жыццё вы думалі найперш пра сябе, пра сваю рацыю, сваю барацьбу, свой вобраз у вачах той самай аўдыторыі, якой вы наогул вядомыя. Гэта вашае права. Я не даваў клятвы нікому, каб быць здраднікам чагосьці. Я не навешваў на сябе ніякіх ярлыкоў ці грамадскіх званняў, каб потым гэтаму здраджваць. Маё сумленне чыстае і жыву я спакойна. Як быццам бы давялося апраўдвацца Роману Пратасевічу перад Міколам Статкевічам, абодва знаходзяцца ў Беларусі. Як пракаментуеш гэта коротка? Ну, коротко тут псіхолага трэба, канешне, але відавочна даволі чалавек, які робіць нейкія нізкія ўчынкі, гадасці. Ён ніколі, часцей за ўсё, мала хто прызнаецца, што я вот так это і зрабіў кепска. Чалавек хоча знайсці себе апраўданне, шукае это апраўданне. І апраўданне это часам выліваецца перш за ўсё у «а ты хто такой?» на адрес тых асобаў, якія ему это скажуць. Это нібыта какая розніца, хто такой. Ну, ему мільён чалавек могуць сказаць тое, што сказал ему Мікола Статкевіч. Ён накінулся на Міколу Статкевіча. Это такая вот звычайная, вельмі смешная псіхалагічная тактыка. А ты сам не ідэальны. Вось. Ну, і другое, вот менавіта, калі чалавек сам адчувае, што ён, безумоўна, рабіў рэчы, за якія сорамна, он пачынае тлумачыць, што нет, яму не сорамна. Каб яму было не сорамна, ён бы нічога не тлумачыў.